У сістэме сілавых органаў Беларусі міліцыя займае асаблівае месца. Калі ўзброеныя сілы разлічаныя на барацьбу са знешнім ворагам, то Міністэрства ўнутраных спраў скіраванае на змаганне з унутранымі выклікамі, а апошні 31 год і супраць палітычных праціўнікаў Аляксандра Лукашэнкі. За гэты час з даволі аўтаномнага органа Міністэрства ўнутраных спраў дэградавала ў пакорлівы інструмент па садзейнічанні ўтрыманню ўлады ў адных руках. Зараз мы раскажам пра людзей, якія кіравалі беларускай міліцыяй у часы незалежнасці, а таксама адкажам на пытанні, якога з міністраў хацелі судзіць за збіццё Лукашэнкі, каго называлі генералам з куляй у галаве, за што дзейны кіраўнік МУС Іван Кубракоў даўно заслужыў адстаўкі і чаму яго дагэтуль трымаюць на пасадзе. Гэты чалавек толькі ў 38 гадоў упершыню надзеў пагоны. Да таго, у біяграфіі выпускніка Магілёўскага педінстытута была праца дырэктарам Дома культуры народнай Чэрыкаўшчыне, а таксама багатая кар'ера ў камсамоле, дзе ён змог стаць ажно сакратаром беларускага цэнтральнага камітэта. Аднак, калі трэба было вызначацца, куды рухацца далей, то Ягораў абраў сілавыя структуры. У 1977 годзе ён паступіў у маскоўскую вышэйшую школу КДБ, але па яе заканчэнні пайшоў служыць не чэкістам, а міліцыянерам і за даволі кароткі тэрмін змог хутка прасунуцца на салідныя пасады. Ужо праз 3 гады Уладзімір Ягораў стаў першым намеснікам міністра ўнутраных спраў Беларускай ССР, а ў 1985 быў прызначаны кіраўніком міліцыі Латвіі. Беларус расказваў, што за 2 месяцы змог авалодаць латышскай мовай, каб разумець мясцовых падначаленых. Але ж надоўга ў рызе Ягораў не затрымаўся. На тле перабудовы улады вярнуліся да практыкі прызначэння ў рэспубліках мясцовых кіраўнікоў у сілавыя ведомствы, а экс-міністра адправілі прадстаўніком МУС і КДБ СССР у Афганістане. Там ён адпрацаваў да вываду савецкіх войскаў і пасля называў гэты час самай суровай школай жыцця. У 1990 годзе Уладзімір Ягораў стаў міністрам унутраных спраў Беларускай ССР. Калі адбываліся масавыя мітынгі Беларускага народнага фронту, улады загадвалі кіраўніку міліцыі іх разганяць, але ж Ягораў адмаўляўся нават пад пагрозай звальнення, бо не хацеў паўтарэння крывавых падзей у іншых рэспубліках. У 90-е Уладзімір Ягораў займаў даволі самастойную пазіцыю ў дачыненні да ўладаў і дазваляў сабе крытыкаваць старшыню ўрада Вячаслава Кебіча, што цяпер уявіць сабе амаль немагчыма. У студзені 1994 года Вярхоўны Савет зняў міністра з пасады. Прычынай стала выдача Літве былых кіраўнікоў мясцовай кампартыі Буракявічуса і Ермалавічуса, якіх на радзіме абвінавачвалі ў спробе дзяржаўнага перавароту. Падчас першых прэзідэнцкіх выбараў Ягораў быў у камандзе Станіслава Шушкевіча, аднак пераможца Лукашенка нечакана прапанаваў яму ўзначаліць камітэт дзяржаўнай бяспекі. На гэтай пасадзе ён адпрацаваў крыху менш за 1,5 года, пасля чаго перайшоў у дэпутаты. Тут варта адзначыць, што першы кіраўнік беларускай міліцыі дома размаўляў па-беларуску і любіў спяваць народныя песні, а яго жонкай была рэктарка універсітэта культуры Ядвіга Грыгаровіч. Таксама ў яго хаце вісеў герб пагоня. Уладзімір Ягораў памёр у 2016 годзе пасля інсульту. Пахавалі 76-гадовага генерала на ўсходніх могілках Мінска. Гэты генерал узначальваў Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі менш за паўгода, але паспеў запомніцца дзякуючы гісторыі, якая цяпер выглядае проста неверагоднай. 29 чэрвеня 1994 года рэспубліканскія газеты выйшлі з гучным загалоўкам на першай паласе, які гучаў наступным чынам. Аляксандр Лукашенка быў пабіты міліцыяй у доме ўрада. За дзень да таго кандыдат у прэзідэнты спрабаваў трапіць у апячатаны кабінет, дзе раней працавала антыкарупцыйная камісія Вярхоўнага Савета, але ж Лукашэнку спынілі дзяжурныя міліцыянеры. Завязалася патасоўка, вынікам якой стала пара драпін і парваны любімы касцюм. У інтэрв'ю дэпутат скардзіўся, што даўно не сустракаў такога хамства і яго яшчэ ніколі не трымалі за грудкі. У міліцыі ж, у сваю чаргу, абвінавачвалі
абвінавачанні ў гвалце адмаўлялі, аднак пракуратура завяла крымінальную справу па артыкуле перавышэння паўнамоцтваў і прызнала будучага прэзідэнта пацярпелым. Той крыўды не забыў і адразу пасля прыходу да ўлады памяняў міністра ўнутраных спраў. Але ў 95-м Уладзіміра Данько прызначылі кіраўніком акадэміі міліцыі. Кажуць, што гэтаму паспрыяў Віктар Шэйман, які дабіўся закрыцця той самай крымінальнай справы і зняцця ўсіх падазрэнняў з экс-міністра. У 1999-м Данько сышоў на пенсію і больш не займаў аніякіх пасад. Прэса пра яго пісала як пра чалавека, які прыязна ставіўся да беларускай мовы і нават удзельнічаў у літаратурных конкурсах. Генерал памёр у чэрвені 2018 года на 77-м годзе жыцця. Калі Лукашенка прыйшоў да ўлады, то пачаў раздаваць ключавыя пасады членам сваёй каманды. Так, міністрам унутраных спраў стаў 42-гадовы Юрый Захаранка. Але генерал хутка расчараваўся ў сваім паплечніку, бо малады прэзідэнт хацеў, каб міліцыя выконвала любы яго загад. Когда разговаривали мы с президентом, присутствовал и господин Шейман, президент говорит: ты должен выполнить мой любой указ. Я ему говорю: Александр Ильич, людей расстреливать я не буду. Конституцию нарушать я не буду. Если ты не выполнишь мой любой указ, тебе наденут наручники. Это запугивание или не запугивание? Это стиль руководства президента. У выніку на міністарскай пасадзе Захаранка пратрымаўся крыху больш за год. У кастрычніку 95-га яго не проста звольнілі, але і панізілі з генерал-майора да палкоўніка. Афіцыйнай прычынай тады назвалі растрату бюджэтных грошай падчас капрамонту міліцэйскай гасцініцы, але зразумела, што прырода канфлікту была куды глыбейшай. Сам Захаранка лічыў адстаўку асабістай помстай і пасля яе сышоў у апазіцыю да Лукашэнкі. Што было далей, усе мы добра ведаем. Экс-міністра выкрылі, забілі і закапалі невядома дзе. За 25 гадоў яго гібель так і не была расследаваная належным чынам. Разам з адстаўкай Юрыя Захаранкі у кастрычніку 95-га стала зразумела, што беларускай міліцыі патрэбны такі кіраўнік, які не будзе думаць над загадам, а тут жа пабяжыць яго выконваць. Тым больш, што Лукашенка актыўна займаўся пашырэннем сваёй улады і перапісываннем канстытуцыі пры дапамозе рэферэндумаў. Патрэбная кандыдатура знайшлася ў асобе тагачаснага камандуючага ўнутранымі войскамі Валянціна Агальца. Яго спагадлівасць, магчыма, была звязаная з тым, што новая улада спусціла на тармазах скандал, у які трапіў генерал. У пачатку 90-х пасля вяртання з Ташкента на радзіму ён атрымаў кватэру ў Мінску. За гэта Агалец мусіў пазбавіцца жытла ва Узбекістане. Але ж пазней высветлілася, што замест таго, каб проста вярнуць службовую чатырохпакаёўку, генерал яе прадаў, а дакументы для беларускага начальства падрабіў. Паралельна з разборкамі ва ўнутраных войсках выявілі раскраданне і падзенне дысцыпліны. 12 ліпеня 94 года ўрад прыняў рашэнне зняць генерала з пасады, але ж супраць выступіў толькі што абраны першы прэзідэнт Беларусі. За гэта Валянцін Агалец добра аддзячыў Лукашэнку. Байцы ўнутраных войскаў разганялі дэпутатаў, якія галадалі ў парламенце, збівалі бастуючых работнікаў мінскага метро і апазіцыянераў, якія ладзілі акцыі, а таксама актыўна дапамагалі будаваць урадавыя лецішчы. За гэта выканальны сілавік у выніку і атрымаў пасаду міністра ўнутраных спраў. Агальца называлі генералам з куляй у галаве, бо ён перажыў цяжкае кулявое раненне, пасля якога ледзь выжыў. Таксама менавіта пры гэтым міністры быў створаны эскадрон смерці, якім кіраваў спецназавец Дмітрый Паўлічэнка. Але пакуль Валянцін Агалец быў міністрам, яго выкарыстоўвалі толькі супраць крымінальнікаў. Пасля адстаўкі ў пачатку 99-го года Лукашенка хацеў адправіць генерала паслом ва Узбекістан, але ж у выніку ён апынуўся ў Кіеве, дзе працаваў пры пасольстве прадстаўніком міністэрства ўнутраных спраў. Пасля экс-міністр уладкаваўся кіраўніком службы бяспекі мабільнага аператара «Велком». Цяпер жа 75-гадовы пенсіянер часта з'яўляецца на міліцэйскіх мерапрыемствах. Ураджэнец Сахаліна быў першым, але далёка не апошнім не беларусам на чале аднаго з ключавых ведамстваў краіны.
Танкіст трапіў у Беларусь па службе ў 70-х і ў выніку застаўся, але дзеля кар'ернага прасоўвання афіцэру давялося перайсці з арміі спачатку ва ўнутраныя войскі, а пасля і ў чыноўнікі. У восені 1995 года менавіта Сівакоў, як прадстаўнік Рады бяспекі, апраўдваўся за збіты ў беларускім небе паветраны шар з грамадзянамі Злучаных Штатаў Амерыкі. Заявки установленного образца и тем более подтверждение о том, что заявка получена и разрешение дано, от нас в оргкомитет не поступило. Юрый Сівакоў кіраваў міністэрствам унутраных спраў усяго толькі год, але ж змог увайсці ў гісторыю Беларусі як адмоўны персанаж. Менавіта на яго перыяд прыпалі знікненні Захаранкі, Ганчара і Красоўскага, а міністра палічылі да іх непасрэдна датычным. Як сцвярджаў былы начальнік мінскага СІЗА нумар 1 Олег Алкаеў, менавіта Сівакоў загадваў яму выдаць расстрэльны пісталет, які ў выніку трапляў да камандзіра эскадрона смерці Паўлічэнкі. За гэта генерал яшчэ ў нулявыя трапіў пад еўрапейскія санкцыі, якія не здымаліся нават падчас адліг. У красавіку 2000 года Лукашенко зрабіў генерала намеснікам кіраўніка сваёй адміністрацыі, а ў 2003 Сівакоў нечакана ўзначаліў Міністэрства спорту і турызму. На цывільнай пасадзе генерал любіў пагаварыць з прадстаўнікамі медыа і аднойчы нават прызнаўся, што нясе віну за зніклых палітыкаў і разумее, што да яго ставіліся як да бранябойна тупагаловага чалавека, гатовага шчоўкнуць абцасамі і выканаць любы загад. Пасля выхаду на пенсію ў сярэдзіне нулявых міністр двойчы прыстроіўся на сінекуру прарэктара ў прыватным мінскім інстытуце кіравання, а летась 78-гадовага генерала прызначылі прафесарам у вайсковай акадэміі Беларусі. Юрый Сівакоў працягвае працаваць на факультэце ўнутраных войскаў. Наступным кіраўніком беларускай міліцыі зноў стаў этнічны рускі. Аднак у адрозненне ад Сівакова Навумаў пратрымаўся на пасадзе ажно 8,5 гадоў, што дагэтуль застаецца рэкордам. Ураджэнец Смаленска да таго, як стаць міністрам, у незалежнай Беларусі паспеў пакіраваць спецпадраздзяленнем па барацьбе з тэрарызмам «Алмаз», а таксама службай бяспекі Лукашэнкі. На першыя месяцы яго кіравання прыпалі спробы Камітэта дзяржаўнай бяспекі і Генеральнай пракуратуры расследаваць палітычныя знікненні, але ж усё скончылася адстаўкай кіраўнікоў гэтых ведомстваў. Міністра ўнутраных спраў лукашэнкаўскі ператрах не закрануў, але ж Навумаў трапіў пад санкцыі Еўрасаюза. Генерал-рэкардсмен на пасадзе перажыў 2 прэзідэнцкія кампаніі. І калі выбары 2001 года прайшлі адносна спакойна, то плошча 2006 скончылася разгонам намётавага гарадка і пасадкай кандыдата ў прэзідэнты Аляксандра Казуліна. За верную службу Навумаў атрымаў надзел у Драздах і пасяліўся з сям'ёй у шыкоўным катэджы. Падчас кіравання гэтага міністра ў Мінску здарыўся выбух падчас святкавання Дня незалежнасці ў 2008 годзе. Навумаў публічна заяўляў, што ў сілавых структур дастаткова сродкаў, каб раскрыць злачынства. Сейчас все службы органов внутренних дел, Комитета государственной безопасности, прокуратуры работают по раскрытию этого преступления. Хотел бы подчеркнуть, что нами изъято второе взрывное устройство, которое оставило следы, и я думаю, что это послужит скорейшему расследованию данного преступления. Аднак крымінальную справу, якая знаходзілася на асабістым кантролі міністра, раскрыць так і не ўдалося. Вясной 2009 года Лукашенко адправіў генерала ў адстаўку. Афіцыйнай яе прычынай тады назвалі стан здароўя, але кажуць, што справа была ў чарговай адлізе. Па гэтай версіі, звальненнем падсанкцыйнага міністра Лукашенко хацеў прадэманстраваць захаду рашучасць сваіх намераў. Паралельна Владзімір Навумаў кіраваў Беларускай федэрацыяй хакея. Пры ім быў адроджаны клуб «Дынама Мінск», пабудаваная Мінск-арэна, а Беларусь атрымала права на правядзенне чэмпіянату свету па хакеі 2014 года. Але калі Лукашенко забраў у генерала і другую пасаду, той з'ехаў на радзіму. Некаторы час ён працаваў у канцэрне «Растэхналогіі» і нават спрабаваў прадаць свой дом у Драздах за $4 мільёны. А нядаўна прозвішча 70-гадовага экс-міністра усплыло ў расследаванні арганізацыі «Белпол». Ён разам з дзецьмі кіруе некалькімі кампаніямі, якія займаюцца вывазам збожжа з акупаваных украінскіх тэрыторый.
Наступны міністр унутраных спраў прайшоў сістэму самага нізу, пачынаючы з інспектара па справах непаўналетніх. Калі здарыўся той самы выбух 2008 года ля Стэлы, генерал Куляшоў кіраваў мінскай міліцыяй, але адсутнасць падазраваных не паставіла крыш на яго кар'еры, а хутчэй наадварот, і хуткім транзітам праз пасаду намесніка міністра Куляшоў трапіў у крэсла кіраўніка гэтага ведамства. На яго 3 міністарскія гады прыпаў тэракт у мінскім метро, маўклівыя акцыі пратэсту, а таксама разгон плошчы ў 2010 годзе з наступным затрыманнем некалькіх кандыдатаў у прэзідэнты. Міністр унутраных спраў з гонарам заяўляў, што яму не сорамна за свае дзеянні і што яны былі ў рамках паўнамоцтваў, якіх ні ён, ні яго падначаленыя не перавысілі ні на йоту. А мне было бы стыдно, намного стыднее, если бы вот эти вот так называемые, я о них сказал, горе-революционеры устроили там то, что они хотели. Вот тогда бы, что бы народ мне сказал: Кулешов, а тебе не стыдно за то, что мы являемся налогоплательщиками, а ты не смог сохранить стабильность, ты не смог соблюсти общественный порядок и нашу безопасность? Почему я должен идти на поводу сегодня у тех, кто осознанно, сознательно, в угоду себе, корысти себе нарушает этот закон? Поэтому отвечаю, я сегодня не превысил, равно как и мои подчиненные, ни одного пункта действующего законодательства, а следовательно мне извиняться не перед кем и не за что. Падчас акцыі пратэсту 2011 года з'явілася і ноу-хау імя Куляшова. Супрацоўнікі міліцыі пачалі працаваць у цывільным, і з таго часу практыка выкарыстоўваць ціхароў стала звычайнай. Як і яго папярэднік, Анатоль Куляшоў сышоў у адстаўку па стане здароўя. У 2012 годзе ў міністра знайшлі рак, але ж генералу ўдалося яго перамагчы. Пасля гэтага яго адправілі на няпыльную працу ў выканкам СНД. Сёння Куляшову 66 гадоў. Ураджэнец Луганскай вобласці Украіны ў маладосці служыў на розных пасадах у органах міліцыі, але ў крэсла міністра перасеў у статусе кіраўніка следчага ўпраўлення КДБ. Гэта нетыповая з'ява для лукашэнкаўскай сістэмы, бо паміж двума сілавымі ведамствамі існуе кулуарная барацьба. Адметна, што Ігор Шуневіч у выніку стаў яе ахвярай. За 7 гадоў гэты міністр запомніўся больш сваімі неардынарнымі заявамі і ўчынкамі, чым сваёй працай. Ён апранаў на масавыя мерапрыемствы форму НКВД, увёў у Беларусі жанр пакаяльных відэа, катаўся з Лукашэнкам на матацыклах, а таксама ваяваў супраць секс-меншасцяў. Лебядзінай песняй міністра Шуневіча стала гібель інспектара ДАІ ў Магілёве, якая здарылася ў маі 2019 года. Тады міліцыя кашмарыла раёны, дзе жылі цыганы, але ж генерал адмовіўся перад імі выбачацца. Да ўсяго іншага трагедыя выявіла цэлы комплекс праблем у міліцыі, ад хранічнага недакамплекту ў аддзелах да зліваў сістэмы ў ананімныя тэлеграм-каналы. Па чутках за тымі ўцечкамі стаяў якраз такі КДБ. У выніку, у чэрвені ўсё таго ж 2019-га Шуневіч сам папрасіўся ў адстаўку, і Лукашенка яе прыняў. На пенсіі генерал працаваў гендырэктарам хакейнага клуба «Дынама Мінск», а ў 21-м стаў старшынёй беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. 58-гадовы экс-міністр і яго жонка з'яўляюцца зацятымі аматарамі забойстваў жывёл. Прызначаючы гэтага міністра, Лукашенко адзначыў, што беларускай міліцыі патрэбныя перамены. Ну и скажем откровенно, милицию надо немножко встряхнуть в плане дисциплины. Ну а для этого какой нужен человек? Военный? Хотя вы относительно военный человек. Вы и милицию хорошо знаете, вы там были внутри, вы видели эти проблемы. А вообще я подумал, научитесь. Таму ураджэнец паўночнай Асетіі хутка развёў бурлівую дзейнасць. На першых парах ён быў ветлівым і адкрытым, здолеў пераламіць сітуацыю са злівамі, а таксама на словах імкнуўся да таго, каб міліцыю перасталі ўспрымаць выключна карным органам. Але ж 2020 год усё перакрэсліў. Для ратавання лукашэнкаўскай улады быў патрэбны гвалт, а не усмешкі.
Сілавікі збівалі людзей на вуліцах, у аўтазаках ды ізалятарах, а таксама упершыню ў беларускай гісторыі былі забітыя некалькі пратэстоўцаў. Дзеянні людзей у форме узрушылі ўсё грамадства, таму міністр Караеў нават паспрабаваў папрасіць прабачэння ў тых, хто трапіў пад раздачу, а таксама абяцаў разабрацца з усімі выпадкамі перавышэння паўнамоцтваў міліцыянерамі, але не адразу. Я сейчас деморализовать милицию должен? На благо кому-то? Тем, кто из-за кордона руководится этим и вкачивает по 60 рублей в эти белые цепочки? Як вядома, лукашэнкаўцы нічога не сталі расследаваць, а Юрый Караеў стаў адным з сімвалаў прававога бязладдзя. Але гэта не ўратавала яго ад адстаўкі, усяго праз год і 4 месяцы пасля прызначэння. Выглядае, што міністру не даравалі таго, што маштабныя пратэсты ў прынцыпе сталі магчымымі. Аднак Караеў без працы не застаўся. Восенню 2020-го Лукашенко адправіў яго памочнікам у Гродна, а ў пачатку мінулага года зрабіў губернатарам. Цяпер генерал не вылазіць з паездак па кароўніках і ўсю капіруе паводзіны свайго начальніка. Кубракоў быў першым за 20 гадоў беларусам на пасадзе міністра ўнутраных спраў, але ж ніякай літасцю ў дачыненні да свайго народа ён не адзначыўся. У разгар пратэстаў генерал кіраваў мінскай міліцыяй і асабістым прыкладам паказваў падначаленым, як трэба дзейнічаць з затрыманымі. Адразу пасля прызначэння Кубракова міністрам на затрыманых сталі заводзіць крымінальныя справы, а пазней, каб адправіцца на пару гадоў у калонію, стала дастаткова аднаго фота з пратэстаў. Новаму міністру у адрозненні ад яго папярэдніка імідж міліцыі быў абсалютна абыякавы. Ён з задавальненнем укатаў у асфальт рэшткі пратэснай актыўнасці. Па ўсёй Беларусі былі заснаваныя новыя сілавыя спецпадраздзяленні і з'явілася сістэма татальнага відэакантролю. Кубракоў пагражаў праціўнікам Лукашэнкі прымусовым вяртаннем на радзіму і ухваляў увядзенне смяротнага пакарання для чыноўнікаў па артыкуле «Здрада дзяржаве». Пасля пачатку вайны ва ўкраіне генерал пачаў клікаць на міліцэйскія карпаратывы Z-спевакоў, а на хвалі захаплення ПВК «Вагнер» яго інструктары прыязджалі навучаць супрацоўнікаў міліцыі. У той жа час пры Кубракове здарыліся грандыёзныя злівы дзяржаўных баз, а таксама размоў высокапастаўленых сілавікоў. Усё гэта трапіла ў рукі апазіцыі і незалежных СМІ. У любой нармальнай краіне гэта б скончылася як мінімум звальненнем, калі не арыштам, але Лукашенко вернаму генералу ўсё дараваў. У выніку Іван Кубракоў навучыўся тонка адчуваць свайго непасрэднага начальніка. Той абураецца чэргамі на запраўках, міністр тут жа ладзіць нараду і адпраўляе даішнікаў у рэйды. Калі кіраўнік Беларусі пачынае скардзіцца на недахоп кадраў, то міліцыя пачынае кашмарыць так званых дармаедаў і пагражае ім арыштам. Ну а зусім нядаўна Лукашенко, напужаны лёсам выкрадзенага амерыканцамі Нікаласа Мадуры, паабяцаў усім сілавікам праверкі на прафпрыдатнасць, і амаль адразу прэс-служба Міністэрства ўнутраных спраў пафасна показала, як 50-гадовы міністр з падначаленымі бягуць марш-кідок на 5 кіламетраў. У апошнія месяцы ў Беларусі пачаліся ратацыі ў сілавых структурах, якіх не было 5 гадоў. Лукашенко памяняў генпракурора і старшыню следчага камітэта. Ператасоўкі ў генеральскай калодзе пакуль ніяк не адбіліся на міністрах унутраных спраў, абароны і старшыні КДБ. Моцнай нагоды адпраўляць Кубракова ў адстаўку у Лукашэнкі няма. Ён яшчэ малады, безумоўна выконвае ўсё, што яму кажуць, і ў той жа час абсалютна не харызматычны, каб уяўляць палітычную пагрозу. Менавіта такіх генералаў беларускі дыктатар гадаваў усю сваю палітычную кар'еру.